Что такое терроризм? Сучасне значення гучить як любая особа ці група, яка використовує гвалт для досягнення політичних метаў. Адміністрацыя лічыць, што наркакартэлі падыходзяць пад гэтае значэнне. Калі хочаце зазірнуць унутр гэтага, тады мне давядзецца запэцкацца. Я вызваляю цябе. Як вызваляеш? Больш ніякіх правілаў. Адьёс. Ты дапаможаш распачаць вайну. Супраць каго? Усіх.